У Гродні зацвілі каштани. І гэта з'ява у кастрычніку ўжо не здзіўляе. У апошнія гады беласнежныя свечкі ў пачатку або сярэдзіне восені жыхары абласнога цэнтра назіраюць нярэдка. Не ўпершыню цяпер для беларусаў і паўторнае цвіценне іншых дрэў і кветак. Такія змены ў прыродзе спецыялісты тлумачаць рэзкім пацяпленнем. Менавіта так адбылося і сёлета. Павышэнне тэмпературы пасля пахаладання дрэвы ўспрынялі як сігнал пра наступленне вясны. Аднак гэты стрэс можа адбіцца на іх падрыхтоўцы да зімы ці на вясеннім цвіценні. Кветак можа быць менш. Што тычыцца надвор'я да канца бягучага тыдня, то з пятніцы ў прынёманні зноў пахаладае. І калі заўтра днём яшчэ будзе да плюс 16, у выхадныя прагназуюцца не больш за плюс 13. У ноч з суботы на нядзелю месцамі па вобласці чакаюцца замаразкі ад 0 да мінус 2.